и Сына, и Духа Святого. Амин. Пан с вами. Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня мы означаем урочисте звестование на звестование Пана. Просим, как Христос Пан, наш володар, який сегодня розпочинає своє земное існування в лоні Девы Марии, боронил нас, заховал нас от зла, как Наисвятейшая Панна Мария, полная ласки и полная Духа Святого, заступалась за нас у кожную хвилину. Подчас этой святой мши мы молимся за померлых Лысого Мечислава и Татьяну, за померлую Ванду Нищик и за померлых Веру и Миколая Бельских. Просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за все ты Панну Марию, усих ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Боже наш Ойче, Ты пожадал, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во лоне Девы Марии. Учини каб усех, хто визнає Його як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго воскай натуры, які з Табою жыве і валадарыць
у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі пана, Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхланні, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць пана». Тады сказаў Ісая: «Паслушайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Імануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слова Божие. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Ахвяри й приношення Ти не пожадав, але Ти открыл мне в уши. Усе спаления ахвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Вось іду». Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. У початку книги написано про мяне, я пожадал сповнять Твою волю. И Твои законы живут у сердце моим. Я обвешал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал уснов своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Справедливость Твою не ховал я в сердце своим. Я обвешал Твою верность и Твое спавление. Я не таю Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Читання послання до Габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христус прыходзіць у свет і кажа: «Ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе». Тады я сказаў: «Вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Твою, Божа». Перад гэтым ён сказаў: «Ахвяраў і прынашэнняў і ўсеспаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў». Пасля ён сказаў: «Вось іду, каб выканаць волю Тваю». Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Слово сталося тілом
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Бог послав анёла Габріеля ў горад Галілейскі, які називався Назарет, да дзевы, зарученай з мужем по імені Юзаф, з дому Давіда, імя дзевы Марія. Анёл увайшоў да яе і сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына. І дасі яму імя Езус, ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марія сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марія сказала: «Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Здайце. Сёння ёсць пастырскі ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў на ўрачыстае звеставанне Пана. Паслухаем, пастараемся зразумець, хоць цяжка зразумець, але пастараемся. Паважаныя браты ў святарстве, кансекраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысту Пану, сёстры і браты, людзі добрай волі. Мы ўносім сапраўды мір у нашу сям'ю. Акружэнне, горад, краіну, у свет. Пачынаем з любові да маленькага дзіцяці ўжо ва ўлоне маці. Тое, што найбольш знішчае мір у сучасным свеце, гэта аборты, казала маці Тэрэса з Калькуты. Зусім нядаўна мы адзначылі ўрачыстасць мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста. Нашы думкі ўсё яшчэ скіраваныя да пустой магілы, дзе мы бачым разгубленых апосталаў і жанчын, якія не знайшлі свайго Пана, пахаванага ў магіле. Нашыя думкі скіраваныя да 2 апосталаў, якія сустракаюць у васкрослага Пана па дарозе ў Эмаус. Нарэшце мы зазіраем у вячэрнік, куды Пан, нягледзячы на закрытыя дзверы, прыходзіць, вітае апосталам словамі: «Супакой вам». Сярод іх таксама Марія, якая ў думках, напэўна, не раз вярталася да пачаткаў гэтай дзівоснай гісторыі, падрыхтаванай Богам, якая называецца гісторыя збаўлення. У гэтым кантэксце сённяшняя ўрачыстасць і тэксты Евангелія кажуць нам вярнуцца разам з Марыяй да таго моманту, калі анёл стаў пасланцом Бога, які звеставаў, што Сын Божы прыйдзе на зямлю. Апісанне звеставання Марыі анёлам Габрыэлем, што Бог выбраў яе маці збаўцы, мы чытаем некалькі разоў на працягу касцёльнага года. Гэты тэкст, які мы, між іншым, чытаем ва ўрачыстае звеставанне, кажа нам пра далікатнасць Бога ў адносінах да нас. Бог не хоча адорваць нас пад прымусам. Свае дары Ён удзяляе нам тады, калі мы хочам іх прыняць. Марыя прыняла збаўцу і ад імя ўсіх нас, і такім чынам стала маці збаўцы ўсяго чалавецтва. Але ў той жа час кожны з нас можа прыняць яго ці адкінуць. Так і з усімі Божымі дарамі. Паглядзім гэта на прыкладзе здароўя і хваробы, таму што і тое, і другое з'яўляецца начыннем, у які Бог хоча даць нам свае дары. Тым не менш, кожны з нас, як у здароўі, так і хваробе, можа адкрыцца або зачыніцца на дары, якімі Бог жадае даць нам у сувязі з нашай канкрэтнай сітуацыяй. У сваю чаргу дзявоцтва Марыі, яе поўная адданасць Богу, з'яўляецца знакам таго, што каб Хрыстус сапраўды ўвайшоў у нашае жыццё і ахапіў яго, мы павінны быць хоць крыху падобнымі да Марыі
у яе скіраванасці да Бога, які хоча нас бавіць. Адначас адзначым таксама, што Марыя была збянтэжана словамі анёла, таму што веліч дару, які яна павінна была атрымаць, пераўзыходзіць нават яе, хоць яна была беззаганнай і найсвяцейшай. Ніколі мы не ў стане цалкам спасцігнуць гэта. Тое, што мы верым у Езуса Хрыста і атрымліваем яго ласкі, з'яўляецца дарам, які абсалютна перавышае нас. Інакш цяжка сказаць, бо моцай гэтага дару мы імкнемся да вечнага жыцця. Урачыстасць звеставання Пана зноў з'яўляецца магчымасцю актывізаваць намаганні праз розныя ініцыятывы ў абарону чалавечага жыцця. Дзень святасці жыцця, які адзначаем сёння, быў устаноўлены у адказ на словы святога Яна Паўла II з энцыклікі «Евангеліум Віте» «Евангелие жыцця», абвешчанай 25 сакавіка 1995 года. Папа кажа: «Я прапаную, каб дзень жыцця адзначаўся штогод у кожнай краіне. Гэты дзень трэба рыхтаваць і святкаваць разам з актыўным удзелам усіх членаў мясцовага касцёла. Яго асноўная мэта абудзіць у сумленні, у сем'ях, у касцёле, у свецкім грамадстве адчувальнасць да сэнсу каштоўнасці чалавечага жыцця ў кожны момант і ў кожным стане. У прыватнасці неабходна паказаць, наколькі вялікім злом з'яўляецца аборт і эўтаназія, але не варта ігнараваць і іншыя моманты і бакі жыцця, якія кожны раз неабходна уважліва разглядаць у кантэксце зменлівай гісторыі і гістарычнай сітуацыі. Пра якія моманты і сферы жыцця ідзе гаворка? Адказ дае святы Павел II ў наступнай частцы энцыклікі, тлумачачы, што неабходна улічваць радасць нараджэння новага жыцця, павагу і волю абараняць кожнага чалавека, клопат пра церпячых і патрабуючых, блізкасць да старых і паміраючых, спачуванне ў жалобе, надзею жаданне ў бессмяротнасці. У адказ на заклік Яна Паўла II шмат гадоў таму мы вырашылі, што ў Беларусі дзень святасці жыцця заўсёды будзе адзначацца ва ўрачыстасць звеставання Пана. Сёлетні дзень святасці жыцця з'яўляецца запрашэннем да разважання над гэтым цудам, над каштоўным Божым дарам, якім з'яўляецца жыццё кожнага чалавека. Гэты дзень таксама з'яўляецца заахвочваннем задумацца над жыццём ненароджаных дзяцей, самых слабых і безабаронных, якія знаходзяцца ў небяспецы рашэння пазбавіць іх асноўнага права на жыццё. На працягу многіх гадоў касцёл у Беларусі падрад прымае розныя дзеянні, скіраваныя на абарону чалавечага жыцця, ад зачацця да натуральнай смерці. Адной з такіх формаў з'яўляецца духоўнае усынаўленне. Гэта малітва за дзяцей, жыццё якіх знаходзіцца ў небяспецы, і за іх бацькоў. Кожны раз яно працягваецца 9 месяцаў і больш, урачыста распачынаецца ў свята звеставання Пана. Гэта не значыць, што ў іншы дзень нельга духоўна ўсынавіць дзіця, жыццё якога знаходзіцца ў небяспецы. Дык што ж такое духоўнае ўсынаўленне? Гэта зарок або абяцанне, дадзенае Богу, зместам якога з'яўляецца малітоўнае абязательства, якое бярэ на сябе канкрэтная асоба у намеры захавання жыцця дзіцяці, якому пагражае аборт ва ўлоне маці, і справядлівага і праведнага жыцця пасля нараджэння дзіцяці, імя якога вядома толькі Богу. Сутнасцю духоўнага ўстанаўлення з'яўляецца асаблівая штодзённая малітва за дзіця і за яго бацькоў. І адна з таямніц святого Ружанца таксама добраахвотна распачатыя рэлігійныя практыкі, такія як святая камунія, пост, актыўная падтрымка дабрачыннай дзейнасці. Ёсць яшчэ адно вымярэнне духоўнага ўстанаўлення, а менавіта абяцанне Богу таксама мае вялікае рэлігійнае значэнне для чалавека, які дае абяцанне, бо гэта умацоўвае яго ўнутранае стаўленне, больш мабілізуе яго да руплівага хрысціянскага жыцця і паглыбляе сувязь паміж Богам і чалавекам.
Мы захочваем молиться гэтай молитвой перед усім святароў і кансакраваных асобаў. Ваши адносіны і прыклад паказваюць вернікам, як дзейнічаць. Просім таксама, каб як мага больш вернікаў і людзей добрай волі далучылася да гэтай формы малітвы за жыццё дзіцяці, якое знаходзіцца ў небяспецы пад сэрцам маці. Гэта пакліканне касцёла, а значыць і ўсіх нас, хто да яго належыць. Давайце ж жыць згодна з гэтым пакліканнем, памятаючы, што кожны чалавек у тым ліку ва ўлонні маці належыць толькі Богу. Ад усяго сэрца благаслаўляем усіх вас на няспынную малітву і рэлігійныя практыкі, прынятыя для абароны жыцця дзіцяці ў небяспецы. 24 сакавіка 24 года, тут 14 года написали. Уже переписали. Вызнаем нашу веру. Веру в одиного Бога, Отца Всемогутнего. Згадываючи звеставанне Найсвятейшай Панне Марыі, праз яе заступніцтва знясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Будзе чытаць? Чытай. Молимся за святого Отца, каб яго апостольское служение спрыяло духовному адраджэнню касцёла. Цябе просім. Молимся за ўсіх хрысціянаў, каб яны штораз больш пазнавалі таямніцы Езуса і дасканала выконвалі ягоную запаведь любові. Цябе просім. Молимся за кансакраваных асобаў, асаблівым чынам прысвечаных Богу, каб іх жыццё было яскравым сведчаннем існавання вечных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молимся аб сапраўдным спакоі для ўсяго свету, каб людзі, пазбавіўшыся нянавісці, жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб яны з любоўю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб праз заступніцтва Найсвятейшай Панны Марыі мы падрыхтавалі наша сэрца для прыняцця Хрыста ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Прошу всемогутного Бога за померлых, за яких складається эта Найсвятейшая Эвхаристия, Ванду Нищик, Веру и Миколая Бельских, за померлых семьи Лысых, Мечислава и Татьяну, кабы мы ты в крови Христа вошли в небесную радость, Тебе просим.
Нехай Бог усемагутны дасть Духа Святого, спашле Духа Святого на кожнага чалавека, ад каго залежыць спыненне войнаў. Нехай асвеціць, нехай Дух Святы дапаможа яму дзейнічаць, вельмі моцна дзейнічаць гэтаму чалавеку, асабліва вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Прашу таксама і малю Бога за ўсіх несправядліва асуджаных, каго несправядліва асуджаюць. І нехай Бог дасць ім сілы, моцы. Асабліва малюся за тых людзей, хто асуджае і думкамі, і словам, і пісаным словам асуджае другого чалавека. Прашу для іх ласкі навяртання. Цябе просім. Малюся і прашу Бога за ўсіх ахвярадаўцаў нашых. Прашу благаслаўлення. Цябе просім. Усемагутны, міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя прыкладамі заступніцтва Найсвяцейшай Панны, Маці Твайго Сына, заўсёды паслухмяна выконвалі Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, а і Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, утеловление Твоего единородного Сына стало початком Костела. Просим Тебе, прими Его дары. І учини, каб у гэтую урачыстасць ён з радасцю удзельнічаў у харыстычнай таямніцы. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Узносим до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годна гэта і справедліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемогутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. И он, небесный посланец, обвестил Марии, что Твой Сын, каб сбавить человечество, сам народится, вся род людей. Наисвятейшая Панна с верою приняла Твое Слово, прастаемничае деяние Духа Святого, зачала Сына, и с любовью носила Его у беззаганным улоне. И Он исполнил обетования, даденные Израилю, и объявился народом, як довгочаканий збавця.
Праз Яго Твою велич прославляють хори аньола, якие завсёды радуются перед Твоим обличчя. Просим, каби наши голоси долучились до их, разом с ними, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна вышиня, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Госанна вышиня. Заправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Попра Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспинно сбираешь народ свой. Ка от исходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти Отца и Духа Твоего в эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру. Каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. У йону тую ноч, коли був видадений, узяв хлеб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріться, ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріться і пійте з яго усе, бо гэта ёсць келих крові маёй нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його чудовне воскресіння у небо в шесті, чекаючого другого пристя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивлены, дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра наша поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, с усими біскупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер и всех, кто власти Твоей дошел с этого свету. Милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз яко даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Аминь.
Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Об мы были завсюди вольны от греху и захованы до шляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, ки живешь, и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Ранку Божий, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Ранку Божий, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Пусть баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не вартий, аб Ты войшов на меня. Але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Дасте ім'я Іммануїля.
Добрый Боже, нехай удела Евхаристичная ахвяру мацю в наших серцях віру у Єсуса Христа, який був зачатий з Панни Марії, каб ми завсёды визнавали, що Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго з мертвых паўстанню вошли ў вечную радость, які жыве і валадарыць на веки вечныя. Калі хто жадае узять, можем сказать, на такую адопцию, адаптировать ненародженное дитятко, есть такие специальные листочки, может там коло киоска взять этот листочек, записаться и там отповедную частку, где записано, оторвать, остальную забрать с собой, где есть молитва, где это самое, коли ласка, хто жадає, есть такая махчимость. Больше подробязная информация написана у нас на чате. І калі хто зацікаўлены ў гэтым, калі ласка, можна падысці, запытаць, і так само ўсе тара. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа, покорно просим, нехай яго знішчить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які на звуку душам снують по світі. Аминь. Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоего айца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин.